День добрый, шановные сябры, вы на канале Культура, с вами программа «Диалоги про культуру», и я ведущий Миколай Пограновский. Сегодня наша гостья у студии Наталья Васильевна Шаранхович. Правда, я поправку зроблю одразу. Яна так официальная для всех остальных, а поскольку мы с Натальей давно знакомы, я просто Натальей буду называть себя. Можно так? Можно, конечно. Ну і выдатна. Наталья Васильевна Шаранхович, мастацкі крытык, мастацтвазнаўца, сябра Беларускага саюза мастакоў, першы намеснік старшыні Беларускага саюза мастакоў, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь в области крытыкі і мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры літаратуры мастацкай крытыкі, факультэта журналістыкі БДУ. Наверное, все регалии я назвал, ці не все. Наталья. Я думаю, долго переличивать всякие разные регалии. Ну, там процесс знакомства с твоей персоной, мы там згадаем, чим ще ти займалася і займаєшся по сьогоднішній день. І так, шановні сябри, ви у прямому ефірі, у вас є можливість задати питання або мені, або Наталі. І наш СМС номер 1029. Шлите ваши питання, будемо раді. Ну, а поки що, Наталя, повітайся з нашими слухачами. Да. Ти давно не була тут у ефірі. Це правда, я давно не була у ефірі, я вельми рада і, безумовно, я вітаю вас усіх, хто слухає сьогоднішню передачу. Не можу сказати, яка буде гучати тема, але я думаю, що зараз ми почуємо певне питання. Питання буде саме цікаве, Наталя. Питання називається «Земля, люди». Вот такі питання. Ну, а насамрэч я скажу так. Поскольку я с тобой не только коллега по секции критики и мастацтвознавца одного творчего союза, мы с тобой еще разом поступали тогда, нет, не институт, и академия была тогда уже в той час. Чему уже академия была мастацтва, мы поступали с тобой разом. Так что мы с тобой шмат годов знакомы. Вот. И тем не меньше, я познакомлю наших слухачей с твоей творчей биографией. Ну, начнем с того, что я уже назвал твои некие регалии, а вот ты организатор и куратор шматликих международных выставочных проектов, у тым ліку і белорусских на Московской биеннале, Венецианском биеннале сучасного мастацтва, и еще за тобой лечится там, ты сама хоть памятаешь, сколько там альбомов, буклетов, книжек ты створила? Ну, вот не могу докладно сказать, потому что на одну полку их николи не выкладывала. Ну, то треба спробуй попроси свою дочку, хай вона виставить і полічиш, скільки там. 1,5 метра, 2 метра на книжной полці буде. Ну, ты автор более 200 критичных артикулов, вот по сучасному виявленню мастацтву, і, як я сказав, шматлікі альбоми, каталоги і так далі. Скажи, будь ласка, самые такие знатные, на твой погляд, то, что ты была и автором, и сваральником, и збиральником авторов до того чи іншого альбома. Вот я згадую там про Миколая Сільчука, удатний альбом вийшов. Ну, сапраўды, ведаеш, будем відаць на ты, тому што сапраўды шмат гадоў знаёмыя. Калі ты ствараеш нешта, будь то это выстава, альбо нейкі альбом, альбо кніга, альбо артыкул, гэта як нейкае тваё дзіця. І ты адносішся да кожнага з вялікай любоўю. Вельмі складана сказаць, гэта лепшае ці гэта горшае. Усё лепшае, тое, што здарылася. Таму што заўжды у кожнага творчага чалавека шмат планаў, і зусім не абавязкова, каб гэтыя ўсе планы здзейсніліся. Але калі яны ўжо здзейсніліся, калі ты прыклаў намаганні, калі ты трымаеш, напрыклад, у руках выдадзеную кнігу, то, безумоўна, вельмі прыемна. Канешне, ёсць некалькі кніг, выданняў, альбомаў, которымі я сапраўды ганаруся, которые мне прыемна, што яны адбыліся. Вось, безумоўна, это, канешне, кніга пра Мікалая Селішчука, которую я сама асабіста ведала, который быў вучнем майго бацькі, мастака-графіка, у той час, калі ён загадваў кафедры графікі ў Акадэміі мастацтваў. Я просто памятаю яго як чалавека, я памятаю тую апошнюю паездку, калі ён загінуў, і гэта была, як бы, ну, відаць, мой такі унутраны доўг зрабіць этую кнігу. Зрабіць кнігу менавіта ў якасці кнігі ўспаміна ўсіх тых, хто быў побач з ім з самага пачатку, ад яго маці, хто суправаджаў яго, ягоных сяброў. Мне здаецца, што это быў
правільны крок у той час. І мне прыемна, што ён адбыўся менавіта з маёй дапамогай. Магу назваць яшчэ адзін альбом, которым я сапраўды таксама ганаруся і радуюся, што ён таксама адбыўся. Гэта альбом прысвечаны творчасці нашага выдатнага мастака, жывапісца, сюррэаліста, хоць ён і не любіў у свой час сябе так называць. Гэта Георгій Скрыпніченка. Ён ужо пайшоў з жыцця на сённяшні момант. І я вельмі рада, што мне ўдалося ў свой час угаварыць яго як творцу, зрабіць гэтую кнігу. Таму што ён увесь час, як таленавіты чалавек, ён лічыў, што ён яшчэ не гатовы, што ягоныя самыя лепшыя творы ўперадзе, і трэба яшчэ пачакаць. Але тым не менш, мы эту кнігу зрабілі. Яна аказалася толстай. Так не одна книжка, это была жывапіс, асобна была графіка, але графіка выйшла ўжо пасля ягонай смерці, а жывапіс мы рабілі ў той час, калі ён быў яшчэ здаровы, разам. Ведаеце, і вось мне здаецца цяпер, што гэта не проста вялікая кніга, сапраўды яна важыць 4,5 кілаграмы, і калі яна толькі выйшла ж, многія жартавалі, што колькі важыць беларускі жывапіс. 4 кілаграмы, это не так ужо мала. Але мне важна тое, што ён застаўся ў гісторыі мастацтва. Ён быў закрыты чалавек і закрыты мастак, і ён мала выстаўляўся, ён мала прадаваў сваіх твораў у музеях. Не так многа сапраўды яго твораў у нацыянальным мастацкім музеі ці ў музеі сучаснае выяўленчае мастацтва. І невядома, які лёс чакае тыя творы, которые зараз разышліся па калекцыях тых, хто, так сказать, наследаваў па сутнасці, так сказать, ягоную багацце яго спадчыны, да. Але засталася кніга, і ён застаецца у гісторыі выяўленчага мастацтва, паўнацэнна застаецца. А мне здаецца, што менавіта вось у гэтым справа крытыка і мастацтвазнаўцы заўважыць і пакінуць, напісаць і пакінуць менавіта ў гісторыі. Мне здаецца, гэта ўдалося. Для мяне это важна. Я лічу, што это галоўнае, скажем так, галоўны абавязак любога, хто займаецца мастацтвазнаўцам і крытыкай у тым ліку, каб гэта зафіксаваць у часе і потым засталося нашым нашчадкам. Каб не было тых белых плямаў, іх там быў мастак, але невядома, што там было. І раптам знік, таму што вось можна нагадаць такі жывы прыклад, напрыклад, тыя ж 90-е гады, мы іх яшчэ памятаем на сённяшні момант. І калі паглядзець на калекцыі нашых мастацкіх музеяў, розных наших мастацкіх музеяў, то менавіта 90-е гады, вось прыкладна пасля 91-92 года, калі былі пэўныя эканамічныя праблемы ў краіне, калі закуплялася мала твораў сучаснікаў, мастакоў, вось гэты перыяд застаецца ў музеях пэўныя белыя плямы, і гэта блага сапраўды. Ну, это были, скажем, адпаведныя умовы створаны. Я, можа, не маю права так уже жорстка казаць, але такія былі цэнзары, напрыклад, як Михаил Андреевич Савіцкі, апрача сябе ён нікога не любіў. Трэба честно признаць. Таму што я памятаю, калі я быў яшчэ в закупачнай камісіі сам Міністэрства культуры, мы з персанальнай выставы Кірушченкі Сергея, я зараз памятаю, «Бягучая земля», вырашылі набыць для мастацкага музея некалькі твораў Кірушченкі. Ну, іх прывезлі ў музей, аўторак, выхадны дзень, ніхто не замінае. Ну, і мы выставілі іх там у фае, запрасілі камісію, і ў тым ліку Михаил Андреевич Савіцкі быў. Михаил Андреевич хадзіў, крывіўся. Калі пашлі папіць гарбаты ў кабінеце дырэктара, ён сказаў, цитую по-русски, як он сказал: «Я удивляюсь, господа, вы же умные люди, как можно это покупать для художественного музея? Это же духовный спид». Я не вытрымаў, пайшоў, узяў свого рабочего стола книжку одного русского мастака, які быў перадвижнікам, і ён напісаў пра выставу Саюза рускіх мастакоў, дзе ён там адзначыў асабліва творчасць Серова Валентина Александровича. Он написал: «Живопись Серова непонятно, и мне так кажется, это просто сифилис». И когда это процитовал Юрий Александрович Карачун, Савіцкі выскочил из кабинета, побег. Ну, ён не ўспрымаў іншых думак. Толькі тое, што ён там вырашыў, это ўсё. Але, зрэшты, эту работу набылі ці не? Набылі. Набылі. Вынік?
Вынік станоўчы, Нет, урэшце ну, рэшт. конечно, были. Ну, Ну, я хочу сказаць, што в нашым, в прынцыпе, нават грамадстве вельмі доўга мусіравалася такое пытанне, ці ўвогуле, якое павінна ў нас быць мастацтва, як да яго адносіцца. Вось глядзіце, музей сучаснага выяўленчага мастацтва з'явіўся ў Беларусі ў 90-х годах. То есть уже, ну, колькі, уже шмат, 2 дзесяцігоддзі, відаць, ён ужо існуе. І калі толькі ён з'явіўся, адразу ўзнікла ў многіх пытанне, ну, вось, што такое сучаснае, несучаснае. І все пачалі разважаць на гэтую тэму, хто ў нас учаснік, хто ў нас не сучаснік, што такое наватарскае, што такое не наватарскае. Заўжды да мастацтва шмат патрабаванняў. Яны самыя розныя, это могуць быць патрабаванні. Яны могуць быць досыць жорсткія. І галоўнае, што яны вельмі часта суб'ектыўныя, гэтыя патрабаванні. абсолютно бывает. Нават абсолютно бывают субъективные. Я памятаю той час, калі твой бацька быў дырэктарам музея сучасных мастацтваў у Мінску. І мы правілі, ты ў той час працаваў у часопісе мастацтва, і мы там правілі круглы стол. І абмяркоўвалі, якім павінен быць музей сучаснага выяўленчага мастацтва. І в якасці такого прыкладу я прывёў вопыт французскіх калег нашых. Музей сучаснага мастацтва Францыі набывае нейкія творы, сучасныя творы. І праз 10 гадоў існавання ў калекцыі этого музея яны павінны нешта з гэтым зрабіць. Альбо гэта перадаецца ў іншыя музеі, а то, што не з часам не апраўдала сябе некія творы, іх прадаюць з аўкцыёна. І на гэтыя набытыя на аўкцыёне грошы яны купляюць новыя творы. І такім часта там абнаўляецца калекцыя, это нармальна, так і можа быць і ў нас. Ну, кожная краіна выбудоўвае, я думаю, якую сваю сістэму. У нас такая сістэма не выбудавалася, магчыма, это яшчэ, так сказаць, будзе ў будучым, таму што гэтаму музею яму трэба было яшчэ засведчыць пра сябе, яму трэба было яшчэ нейкую канцэпцыю сваю выпрацаваць. І мне здаецца, што вось это перыяд выпрацоўкі, ён ідзе і сёння, ён не скончыцца. Ён і не скончыцца ў бліжэйшы час. Конечно, уяві сабе, што эта калекцыя, якая дасталася гэтаму музею сучаснага выяўленчага мастацтва, яна дасталася ад дырэкцыі мастацкіх выставак Міністэрства культуры. Ну, это ж прошло колькі часу, калі набрали такую коллекцию. Это уже назвать абсолютно сучасным цяжка вельмі. Вельмі цяжка. Значыцца, пытанне пра сучаснасць застаецца актуальным і сёння. Што такое сучаснае, што такое несучаснае. Ну, мне здаецца, што пра гэта пытанне можна разважаць вельмі доўга. Галоўнае, каб гэта было мастацтва, прафесійнае мастацтва. Калі яно створана, якім чынам яно створана, сучаснае яно, актуальнае яно, альбо традыцыйнае, альбо яшчэ нейкае, калі гэта мастацтва, якое хвалюе, которое закранае, ну, яно застанецца, безумоўна. Таму што закранаць чалавека можа як нейкія актуальныя нейкія рэчы, это можа быць і відэаарт, который можа спыніць, і, магчыма, нават глядач, які нават, можа, і не ведаў гэтага слова, але тым не менш ён будзе ўражаны, эмацыянальна ўражаны. А можа быць, напрыклад, якая-небудзь класічная карціна, яна таксама будзе закранаць. Мне здаецца, што тут розніца толькі у пластыцы ці, скажем так, у мове выказвання самога. То есть альбо гэта выказванне больш традыцыйнае, зразумелае, альбо гэтая мова можа быць такая, которая, ну, нейкая прыносіць нейкі такі, ну, новы акцэнт. Вось глядзіце, колькі у нас ужо з'явілася за апошнія, відаць, 2 дзесяцігоддзі, ну, я не ведаю нейкіх новых накірункаў у мастацтве, вот, ад таго ж відэаарта, там, перформанса, і яно ўсё прыжылося. Яно ўжо ўсё на сённяшні момант ужо, ну, стала прысутнічае на розных пляцоўках, нават на класічных пляцоўках, сярод, ну, я не ведаю, там, на сярод нейкіх святаў. То есть час ідзе ўперад, і мы нармальнае грамадства, еўрапейскае, мы ўсё ўспрымаем, мы ўсё разумеем, і мне здаецца, што нашы людзі яшчэ праз пэўны час будуць адносіцца да слова сучаснае мастацтва абсалютна адэкватна, абсалютна, так сказаць, з разуменнем і нават з цікавасцю. Просто павінен прайсці пэўны час. Ну, тады мне ёсць пытанне, паколькі ты у свой час працавала у цэнтры сучасных мастацтваў, ну, і ты пачынала у музеі сучаснага мастацтва, потым я пераўтварылі ў цэнтр сучасных мастацтваў. І вы рабілі нейкія міжнародныя акцыі. Вот згадай біенале, напрыклад, у Італіі, у Венецыі. Як там нашы мастакі выглядалі? Да, складанае пытанне, да, у кантэксце менавіта такога актуальнага.
Ну, ведаеце, ёсць такое паняцце, як біенальны фармат. І паколькі Беларусь да апошняга часу ніколі не ўдзельнічала ў такіх вялікіх акцыях, у якіх вялікіх выставах сучаснага мастацтва, то, відаць, гэты фармат біенальны быў не вельмі нам зразумелы. І калі ўпершыню сабралі выстаўку некалькіх мастакоў, там, па-моему, было мастакоў 10, першы раз, калі ўдзельнічала Беларусь, где были мастакі з Беларусі, той же Володя Цеслер, Леонид Хоботаў, былі беларусы, которые жывуць за мяжою. Цікава, хорошая выстаўка. Для Беларусі это была б, ну я не ведаю, это было б пэўным чынам такая выстава высокага кшталту. Яна цікава глядзелася ў Венецыі, але тым не менш, гэта трошкі не біенальны маштаб. Тлумачу, што такое біенальны маштаб. Это абавязкова ідэя, которая павінна была б вымалёўвацца ў гэтай выставе. Гэта не проста групавая выстава, ці не проста персанальная выстава мастака. Гэта канцэптуальная выстава. Павінен мастак быць куратарам, альбо мець свайго куратара, который прыдумвае ідэю, сацыяльна значную, абавязкова сацыяльна значную ідэю, таму што сучаснае мастацтва, заходняе сучаснае мастацтва, яно вырашае менавіта важныя сацыяльныя пытанні. Яно іх ставіць гэтыя пытанні і спрабуе нейкай такой сваёй моваю, рознай моваю іх выказаць. І вось інстытут куратараў і гэта біенальная мова, яна павінна была выпрацавацца. Яна выпрацоўваецца ў нас па меры таго, як мы цяпер стала амаль што кожныя 2 гады удзельнічаем у біенале. Паглядзіце, штораз праекты становяцца цікавей, штораз праекты становяцца вастрэй. Яны вельмі розныя. І не мае значэння, ці гэта група ўжо мастакоў, альбо гэта адзін мастак, але ёсць мова біенале, ёсць канцэпцыя, ужо ёсць інстытут куратараў. У нас ужо ёсць некалькі чалавек, которые могуць засведчыць, што яны сапраўды куратары, яны ўжо паўдзельнічалі ў міжнародных мерапрыемствах. Тая ж, напрыклад, Ольга Рыбчынская, которая была на венецыянскіх біеналях, здаецца, 2 разы ўжо куратарам і сакуратарам праектаў. Это вельмі хороший опыт. То есть мы уваходзім у еўрапейскую прастору, ужо не як дзяржава з традыцыйным мастацтвам, а як дзяржава, которая можа падтрымліваць агульнаеўрапейскую плынь. Выдатна. Тады скажы, калі ласка, вот ёсць такі мастак Заслонаў Роман. Ён жыве ў Францыі, уже стала шмат гадоў, але ён прадстаўляе Беларусь. Цікава, як ён там выглядаў, пасколькі ён жа жыве ва Францыі, но ён прадстаўляў нашу рэспубліку, ён наш грамадзянін, нарадзіўся тут, мае права. Ніякага парушэння тут няма. А як ён выглядаў там, як чалавек, які шмат гадоў жыве ва Францыі? Ведаеце, ён, в прынцыпе, быў, відаць, адзін з самых прыстасаваных мастакоў у гэтай сітуацыі, таму што ён уже навучаны вопытам. Ён ведае, як сябе прадстаўляць, як сябе раскручваць і якой мовай гаварыць з еўрапейскім гледачом. І мне здаецца, што яго праект быў цікавы там тым, што ён меў такі пэўны мікс. З аднаго боку, ён сябе прадстаўляў як беларускі мастак, таму што тэматыка стала, калі памятаеш, што гэты праект называўся «Стол», ён таксама выклікаў шмат спрэчак, што это, пра што это нармальна. І ўвогуле, я лічу, што чым больш спрэчак, тым лепш, таму людзі будуць больш гаварыць увогуле пра мастацтва, пра класіку і пра сучаснасць. Але вось менавіта гэта тэма стала, тэма такая блізкая ў пэўным сэнсе беларусу, зразумелая, але тым не менш зробленая мовай відэаарту, цікавы такі мікс у пэўным сэнсе. Зразумелы быў і беларускаму гледачу, і еўрапейскаму гледачу. Мне здаецца, што это удалы быў праект. Я думаю, што выдатны. І якраз той самы выпадак, калі ён адчувае атмасферу захаду, і ў той ж час ён як наш выхадзец наш. Ўсё ж такі ён закончыў нашу беларускую школу. Ён, па сутнасці, не адрываўся ад Беларусі вельмі моцна. Ён усё адно застаецца у саюзе мастакоў, ён шмат выстаўляецца, тут ён прыязджае. Дарэчы, ён пасля вось гэтага праекту біенальнага, ён штогод прыязджае і шмат часу праводзіць у Беларусі. Ён сябе вельмі добра тут адчувае. Бачыце, карані, яны застаюцца ў чалавека. Яго цягне да гэтых каранёў, да гэтага. Зрэшты, чаму Шагал маляваў Віцебск? Это тыя ж ягоныя карані, хоць ён усё жыццё пражыў то ў Францыі, то ў Амерыцы. Але мы, канешне, гаворым, што ён мастак, который
рэалізаваўся ў Францыі, але тым не менш у душы лічым, што ён беларускі мастак. Конечно, конечно. Тэматыка ўся беларуская. Вся наша тэматыка, канешне, да. Ну, добра. На сённяшні дзень, ну, ты уже, так сказать, пабыла дырэктарам і музея сучаснага выяўлення мастацтва і цэнтра сучасных мастацтваў. Вельмі выдатны вопыт, хочу сказаць. Да, вопыт у цябе велізарны ў гэтым сэнсе. А скажы, калі ласка, зараз ты першы намеснік старшыні Саюза мастакоў Беларусі. Чым табе прыходзіцца займацца на данным этапе? Вот, я разумею, что ты, конечно, там не здабываешь электрическую энергию, уголь не добываешь для Союза мастакоў. Але чым займаешься конкретно? Расскажи. Вот. Конечно, мы не забываемся ни про электричную энергию, ни про оплату узносов членских, там, оплату майстэрняў. Але ведаеце, што вось, на якой бы пасадзе ты не быў бы, напрыклад, там, у тым же, што ўжо музеі ці ў цэнтры, таксама нам давядзелася займацца і рамонтамі, і аплатамі. Это без гаспадаркі не бывае творчасці. Ну, это аксіома, мне здаецца. Я думаю, что вось мы новая команда Союза мастакоў, которая пришла разом с новым кіраўніком Беларускага Союза мастакоў. Вось літаральна некалькі месяцаў быў адбраны Глеб Отчык на пасаду старшыні. І вось разам з у нашай камандзе яшчэ цікавы такі вельмі выдатны графік Андрэй Басалыга. Я лічу, што сапраўды гэта такая, ну, як бы больш маладая каманда, і мы выступаем, так сказаць, адзіным такім фронтам. Безумоўна, мы рашаем гаспадарчыя пытанні, але ў нас ёсць некалькі галоўных задач, которые мы па сябе паставілі, калі прыйшлі ў Саюз мастакоў. І яны такія вялікія. Для іх вырашэння нам патрэбна будзе, відаць, нават і не 1 год, можа, ўсе 3 гады мы будзем іх вырашаць. І калі іх абагульніць, мы не будзем зараз, можа, паглыбляцца, можа, пасля трошкі пазней паглыбімся, што мы павінны зрабіць. Галоўная наша задача зрабіць Саюз мастакоў гучнай арганізацыі. Разумееце, у апошні час чамусьці шмат людзей лічаць, што Саюз мастакоў гэта, ну, нешта кшталту прафсаюзу. Вось там майстэрні, не будзе майстэрню, значыцца, не будзе Саюзу мастакоў. Вось там мы нешта ладзім там для мастакоў такое, каб яны, так сказаць, нармальна адчувалі, каб творы закупляліся. Да, гэта важна. Але ёсць яшчэ, мне здаецца, звыш задачы. Вось уявіце сабе, у Саюзе мастакоў на сённяшні момант 1009 чалавек. Это такая дакладная лічба, апошняя такая лічба. Ну, 1000 чалавек, это много. Это самы вялікі творчы саюз у Беларусі. І сярод гэтай 1000 чалавек у нас ёсць жывапісцы, графікі, скульптары, манументалісты. У нас ёсць мастацтвазнаўцы. За што ты сам узначальваеш секцыю мастацтвазнаўства ў Саюзе мастакоў, наш сябра даўні. Сябра Саюза і просто наш, так сказать, сябра. У нас ёсць мастакі тэатра і кіно, у нас ёсць плакатысты, у нас граф-дызайн, у нас, ну, уявіце сабе, аб'ёмны дызайн, графічны дызайн. У нас усё гэта ёсць, у нас настолькі вялікая разбежка розных творчых накірункаў, у нас людзі, которые займаюцца класічным мастацтвам і актуальным мастацтвам. Ну, як бы я лічу, што гэта неправільна не выкарыстаць гэтыя магчымасці і не зрабіць такія яркія, цікавыя, гучныя акцыі, не паказаць, што Саюз мастакоў у першую чаргу творчы саюз, который нараджае хорошыя ідэі, который можа рэалізоўваць гэтыя ідэі, который дае штуршок для развіцця мастацтва. Не толькі нашы дзяржаўныя музеі могуць даваць гэты штуршок, яны, безумоўна, абавязкова даваць, абавязкова падтрымліваць, але Саюз мастакоў таксама можа гэта рабіць. Мы маем вялікія магчымасці, мы маем палац мастацтваў, адна з самых значных, вялікіх і хорошых пляцовак, выставачных пляцовак у Беларусі на сённяшні момант. З такой хорошай плошчай, з магчымасцямі паказваць велізарныя выставы. Ну, напрыклад, зусім недаўна на палацы мастацтва прайшоў выдатны праект шляхі нямецкага мастацтва другой паловы 20-го стагоддзя. Ну, я б сказала, што это адзін з такіх гучных міжнародных праектаў, самых гучных, которые былі ў Беларусі, ну, відаць, за апошнія 5-10 гадоў. І магчымасці палаца мастацтва гэтага дазволілі. То есть у нас ёсць пляцоўка, акрамя такога вялікай колькасці сяброў. Ну, я вообще, Наталья, я б яшчэ дадаў бы да гэтага, што гаспадар Бабарыка, дырэктар, кіраўнік Белгазпромбанка, дамовіўся з былым кіраўніцтвам Саюза мастакоў,
у прыватнасці з старшынёй Сітніцай Рыгорам. І ёсць там левае крыло наша Саюза мастакоў, это палац мастацтва, вуліца Козлова 3. Яны там зрабілі пастаянна дзейнічую выставу сваёй калекцыі. Это, дарэчы, быў вельмі хорошы крок, таму што ён даў магчымасць з аднаго боку Белгазпромбанку паказаць калекцыю. Калекцыя сапраўды унікальная, таму што мы паказалі, што такое ёсць парыжская школа, там тыя імёны, которых няма ў многіх нашых музеях. І гэта калекцыя, дарэчы, увесь час адкрыта, ёсць магчымасць яе наведаць. У той момант, калі працуе таксама і палац мастацтваў. А з другого боку, Белгазпромбанк, ён падтрымлівае мастацтва, і ён таксама робіць гучныя акцыі, і, дарэчы, яны праходзяць на базе менавіта палаца мастацтва. Давайте загадаем, напрыклад, восеньскі салон. Некалькі гадоў ён гучыць. Это сапраўды, это цікава, это хорошая, яркая выставка, хороший, яркі праект. Это магчымасць паказаць сябе маладым мастакам. Я лічу, што гэта атрымалася хорошае супрацоўніцтва. І, канешне, важна, што былое кіраўніцтва Саюза мастакоў пайшло на гэты крок, дало магчымасць Белгазпромбанку атрымаць гэтыя памяшканні, паказаць сваю калекцыю і падтрымліваць беларускае мастацтва менавіта разам з Саюзам мастакоў. Разумееш, Саюз мастакоў павінен быць вельмі адкрытай арганізацыяй. Мы павінны шукаць спонсараў, мы павінны шукаць мецэнатаў, мы павінны рабіць сумесныя акцыі, мы павінны прыцягваць тых, хто хацеў бы дапамагчы мастацтву увогуле, і павінны самі падтрымліваць это мастацтва. Зрэшты, у Саюза мастакоў ёсць свае унітарныя прадпрыемствы. У нас ёсць скульптурны камбінат, мастацкі камбінат. То есть это таксама вялікая гаспадарка, которая накіравана на тое, каб падтрымліваць мастакоў і мастацтва. Ну, выдатная справа тым, што это у статуту Беларускага саюза мастакоў это запісана. На што ствараецца Саюз мастакоў? Каб дапамагчы мастаку у тых іншых умовах рэалізавацца і выжыць. Это выдатная ідэя. Правда, калі разваліўся Савецкі Саюз, высветлілася, што амаль адзіны творчы саюз, там я не буду пералічваць, саюз архітэктараў, саюз журналістаў, саюз пісьменнікаў і так далей, оказався з такой велізарнай гаспадаркай. У кожным областным городе ёсць свой мастацкі камбінат. Прычым не толькі областным, там раней гэта і Баранайчах, і Воршы былі такія невялічкія камбінатчыкі, і цяпер яны закрыліся, правда, но тым не менш, ёсць. У горадзе Мінску у нас там скульптурны камбінат працуе, заказаў шмат, выконваецца, і апошнім часам, дарэчы, хочу яшчэ раз паўтаруся, уже не першы раз об этом кажу тут, у гэтай студыі. Чамусьці на скульптуру попыт больше, тому что некие новые имена з'явилися, якія трэба ўвасобіць у скульптуры. Дзяржаўныя, гістарычныя дзеячы і так далей. Там мы згадаем, там Льву Сапегу помнік стаіць. Да. Вот літаральна там у мінулым годзе летом у горадзе Ліда там поставлены помнік, это Аганов з сваёй калежанкай Ольгай поставили помнік, да, Нечая, Ольга Нечая, так. То есть гэта сведчыць аб тым, што на месцы не стаіць нішто. А вот як у астатніх, як скульптары, то больш-менш выдатна себе пачуваюць. Да, скульптары запатрабаваны на сённяшні момант, у іх ёсць магчымасць рэалізавацца, і не толькі вялікія помнікі, у нас і усталёўваецца, і партакавая скульптура з'яўляецца, не толькі ў Мінску, але і ў другіх гарадах, дарэчы, і многае з'яўляецца. Ты ж дошкі, напрыклад, выдатным дзеячам, то есть у іх ёсць магчымасць сябе рэалізаваць і паказаць. І, дарэчы, у нас скульптары вельмі актыўныя, асабліва маладыя скульптары. У іх шмат ідэй, ідэі вельмі цікавыя, гэта ідэі, і яны заўжды адгукаюцца. Вось калісьці, калі я яшчэ, так сказаць, была на чале Цэнтра сучасных мастацтваў, у нас існаваў, мне здаецца, хорошы вельмі праект «Арт-астравы», дзе мы давалі магчымасць маладым скульптарам, і не толькі маладым скульптарам, усім зацікаўленым. У нас былі спонсары гэтага праекты, і мы на астравах Камсамольскага возера ставілі арт-аб'екты. Яшчэ адна магчымасць сябе рэалізаваць гэтым маладым, яркім асобам. І я сёння бачу па ім, што яны нараджаюць ідэі, акрамя таго, што яны проста працуюць. Канешне, у мастацтва яно не можа існаваць без праблем. У нас, напрыклад,
Узнікае пытанне пра тое, што на сённяшні момант музеі мала закупляюць творы мастацтва. Па сутнасці, закупкі адбываюцца раз на год, іх не так ужо і многа. Але яны, канешне, адбываюцца. Ну, это мы зноў жа скажем, что як у 90-х годах было это, конец 80-х, 90-х годы, это белые плямы з'явятся в музеях. Ну, шкада, да, шкада, тому што запаснікі музеяў не трапляюць усе цікавыя творы, которые ствараюцца сёння. І, канешне, напрыклад, у тых жа графікаў і жывапісцаў, я думаю, што ва ўсіх тых, хто займаецца менавіта станковым мастацтвам, сёння хапае праблем. Таму што мы вяртаемся да размовы, которую мы вядзем шмат гадоў. Арт-рынку няма. Ён не мае развіцця на сённяшні момант у Беларусі. Па сутнасці, прадаваць свае творы мастакам па-за музейнымі сценамі, дзе? Некалькі галерэй, которые як былі, так і засталіся ў Мінску. Колькасць іх не павялічваецца. Пару банкаў ёсць. Ёсць некалькі банкаў, которые... Прыорбанк закупляе творы жывапісу, менавіта толькі жывапісу. Ну, і ще Беларусьбанк таксама мае калекцыю. Беларусьбанк мае калекцыю. Белгазпромбанк, ён мае вельмі спецыфічную калекцыю, он цікавіцца менавіта парыжскай школы. У нас не такая вялікая краіна, каб з'явілася шмат мецэнатаў мастацтва, которые мелі свае асабістыя, напрыклад, калекцыі, так сказаць, і закуплялі іх. Таму мы можам толькі пра гэта зараз марыць, што ў нейкі момант гэта з'явіцца. Вось тое паняцце арт-рынку, які, напрыклад, ёсць нават у суседняй Расіі альбо на Ўкраіне. Дарэчы, я хочу вас сказаць, што нават Саюз мастакоў і Палац мастацтва таксама удзельнічаў у працэсе стварэння гэтага арт-рынку, таму што новы праект, который з'явіўся літаральна колькі тут год таму, ён накіраваны на тое, каб гэты рынок развіваць. Арт-Мінск, згадай, гэта такі хорошы вельмі праект, дзе ён не канцэптуальны гэты праект, гэта проста магчымасць паказаць рознае мастацтва, яркае мастацтва, прафесійнае мастацтва. Там настолькі розныя мастакі выстаўляюцца, настолькі многа гэтых розных мастакоў выстаўляецца, і гэта першы крок для стварэння гэтага менавіта арт-рынку. Але тым не менш, у нас ёсць две, напрыклад, галерэі ў Саюза мастакоў свае. Яны як былі, так і засталіся. Але прыватных галерэй ўсё адно больш не становіцца, і гэта гаворыць пра тое, што ўсё ж такі, відаць, агульны эканамічны стан дзяржавы яшчэ не пазваляе гаварыць пра тое, што ўсе будуць закупляць мастацтва. Я з задавальненнем хочу адзначыць, што я прагартаў два выданні, літаральна не так давно яны выйшлі. Мне паказаўся Спадар Зінкевіч, які, дарэчы, Александр Зінкевіч ствараецца і аўтарам, які складальнікам гэтых арт-мест, так, дырэктар, на сённяшні дзень дырэктар Палаца мастацтваў на вуліцы Козлова 3. І там за 18 год і 19 год выйшла там, я зараз прочитаю, United Art, такого ў Мінску ёсць выдавецтва. Трэба аддаць належнае, што саліднае такое выданне, каля 400 сторонок там ёсць. Тоже цяжкаватае там падняць, гэта таксама недзе кілаграма 3,5 не менш будзе. Мастацтва трэба паказваць. Разумееш, калі не застаецца матэрыяльных сведчанняў нейкага праекта, то праз пэўны час будзе здавацца, што ці быў гэты праект, ці не быў, ці быў гэты мастак, ці не быў. Таму яшчэ год таму у нашым палацы мастацтва быў створаны, і мне здаецца, это выдатны крок, быў створаны выдавецкі цэнтр. І зноў-такі мы думаем пра будучыню, пра тое, што мы праводзім акцыі, мы праводзім вялікія выставы, і з дапамогай свайго ж выдавецкага цэнтра можна было парабіць і хорошыя выданні, альбомныя выданні, і мастацтвазнаўчыя выданні. Таму што іх, мне здаецца, таксама не хапае. Як не хапае і размоваў пра мастацтва, дыскусій пра мастацтва. Я згадваю свае шматлікія паездкі ў Еўропу, за мяжу, асабліва тыя паездкі, которые датычаць менавіта наведвання музею альбо нейкіх канферэнцый. Нашы еўрапейскія калегі вельмі любяць такое слово, як дыскусія. І калі падводзяцца вынікі нейкай выставы ці нейкай акцыі, то заўжды гучыць: у нас была хорошая дыскусія, задаваліся хорошыя пытанні, дзякуй за хорошыя пытанні. Это гаворыць пра тое, што пра мастацтва варта размаўляць, варта спрачацца. І тады это сведчанне таксама таго, што мастацтва жывое. Яно выклікае
жаданне пагаварыць пра яго. А ў нас гэта жаданне малавата на сённяшні момант. Ну, вот згадаем с собой такой приклад, я уже не помню, сколько годов тому мы ездили там группой музейщиков и наших коллег в Швецию. Гуляли по Стокгольму, нас запрошали разные музеи туда для знакомства. В тем лику там некий музейчик в невеличком городе, у шведском Упсала, здається, його називався такий город. І там цікавий музей. Музей видатний там в Швеції, я просто був узюшений цим. Да, Швеція страна музеїв. Я згадую такий маленький музейчик у центрі города Стокгольма. Музей Котера, по сутності, музей Котера. Але там все зроблено так. Це відомий драматург Стрінберг там жив в свій час у цій Котері. Там все так створено, що відчуваєш, здається, навіть, там нельзя ходити сам Стрінберг, тому що перейшов з одного покойчика в другий, ніхто там ходить. Перейшов в третий покойчик, там гучить рояль, нібито Стрінберг сам ще там нечто грає. Там є невеличка коморочка така, там стоїть сучасний некий там створений агрегат, апарат, куди там шмат чого закладено, інформації. Тому що тут показати нельзя, там розвернути на стінах нельзя, але він ще й мастаком був Стрінберг. Показує мастацькі твори, можна нажати необхідну кнопочку, показувати його твори літературні, його п'єси, у яких театрах ставилися і так далі. Там такий інформаційний блок. Я думаю, що нашим музеям, звісно, треба було взяти як приклад вот этот музей Стрінберга. Разумееш, это просто трошки іншы фармат. Это вось такія музеі, дзе калі не хапае рэальных экспанатаў, то ствараюцца экспанаты з дапамогай мультымедыа. Это вельмі хорошы такі еўрапейскі сапраўды фармат. І, напрыклад, не так даўно ў Варшаве з'явіўся музей, прысвечаны Шопену, дзе па сутнасці няма рэчаў, рэальных рэчаў, але зато там ёсць музыка, і ты амаль што можаш памацаць рукамі. І, дарэчы, я хочу сказаць, што і ў Беларусі нарэшце з'явіўся падобнага плану музей. Зусім нядаўна ён адкрыўся ў Віцебску. Это музей мастацкай школы, Віцебскай мастацкай школы Малевіча і Шагала. І таксама там не хапае экспанату. Ну, мы іх проста рэальна не маем, яны не засталіся на нашай тэрыторыі. Але застаўся галоўны экспанат, гэта сам будынак, у якім сапраўды калісьці была вось гэта Віцебская мастацкая школа. А экспанатамі становяцца нейкія віртуальныя рэчы, нейкія, ну, я не ведаю, гукі, мультымедыйныя нейкія, так сказаць, ну, інсталяцыі. І ты адчуваеш атмасферу, і тебе цікава. І это выдатны прыклад. Я думаю, што паколькі з'явіўся першы музей, паколькі, так сказаць, Віцебск вельмі так лагодна прыняў вось гэтую ідэю, я думаю, што першы крок будзе не апошнім. Ну, у нас шмат таких музеев может быть и еще. Да, безумоўна, канешне, асабліва, таму што гэта цікава людзям. Это нешта новае, а новае яно заўжды прыцягвае. Калісьці, калі ў музеі Янкі Купалы, у нашым музеі з'явіліся таксама мультымедыйныя нейкія рэчы, напрыклад, магчымасць паглядзець спектакль, напрыклад, тую ж Паўлінку ў мультымедыйным фармаце, гэта прыцягнула такую вялікую колькасць гледачоў. Людям хочацца пабачыць іншы фармат. Это нармальна. Жыццё ідзе ўперад, і гэтае жыццё хочацца убачыць сваімі вачыма. Наталья, у нас несколько хвилин осталось до конца эфира, и у меня такое питание. Главная задача на сегодняшний день Союза мастаков – это створить свой информационный портал. Что туда входит? Деталёво распавядзі, наколькі магчыма ў гэты час. Мы сапраўды хацім стварыць вялікі інфармацыйны партал, дзе будуць не толькі звесткі пра сам Саюз мастакоў, але галоўнай часткай гэтага інфармацыйнага партала павінен стаць даведнік Саюза мастакоў. Пра кожную асобу Саюза мастакоў. Да, у нас, я зноў-такі вяртаюся, у нас 1000 чалавек, не пра кожнага чалавека напісаны кніжкі, але кожны з іх варты таго, каб пра іх ведалі. І вельмі важна, каб гэта з'явілася менавіта ў інтэрнэт-прасторы, таму што сёння не толькі моладзь чытае ў інтэрнэт-прасторы ўсю інфармацыю, але ўвесь свет можа зайсці ў інтэрнэт-партал, і таксама і ў наш інтэрнэт-партал. І мы хацелі б, каб ён быў на рускай, беларускай, канешне, першую чаргу на беларускай мове, але на рускай, ангельскай мове, каб, так сказаць, мы маглі дасведчыць пра нашых творцаў увогуле ва ўсім свеце. Я думаю, що на китайском повинен быть. Магчыма, Треба подумать про да, гэта. магчыма, Потому что
я не жартую, я сапраўды. В свой час, я памятаю, калі там былі такія часы зрухі, і быў, ну, не то што загад міністра культуры, каб стварыць сайты кожнага музея. Быў такі, да, правда, да. І пералік быў. Беларуская, руская мова, ангельская, китайская. Да, мы будем это мець таксама на Вот, увазе. так што трэба кітайская. Ну, самае галоўнае, каб пра нашых мастакоў сапраўды ведалі ва ўсім свеце. І сёння такая сітуацыя, калі цябе няма ў інтэрнэце, то па сутнасці пра цябе могуць пра цябе могуць і не даведацца. І я думаю, што задача сённяшняя, наша сённяшняя саюза мастакоў даць магчымасць кожнаму, не гледзячы на ўзрост, не гледзячы на тое, што ён стварае, колькі ён стварае, прадставіць сябе вось менавіта ў міжнароднай інтэрнэт-прасторы. І вось это наш інтэрнэт-партал, который намі задуманы, ён будзе такі шматгранны вельмі. Мне падаецца, гэтаму будзе вялікай дапамогай. А ці будзе папяровы варыянт, ці толькі электронны? Мы пра гэта думаем, але, канешне, першы крок – гэта электронны варыянт, таму што там мы можам даць шмат інфармацыі. Мы не абмежаваны колькасцю старонак, мы не абмежаваны колькасцю, колькі падаваць, напрыклад, тых жа ілюстрацыі, у якім фармаце падаваць эту ілюстрацыю. Мы можам там паказаць мастакоў, тых, которые жывуць сёння, тых, которых уже няма з намі, таму што ёсць шмат цікавых мастакоў, которые пайшлі з жыцця. Але, канешне, хацелася б мець і папяровы варыянт, але гэта ўжо другі крок. Калі збярэцца інфармацыя, калі мы яе апрабіруем, калі мы, зрэшты, выправім усе памылкі, таму што не хацелася, каб па папяровым варыянце з'яўляліся нейкія памылкі. Канешне, мы будзем шукаць альбо спонсора, альбо выходзіць на нейкі грант і выдаваць такі каталог, магчыма, ў якасці альбома, таму што ўсё ж такі мастацтва трэба не толькі чытаць, яго трэба бачыць вачыма. Конечно. Ну вот я згадаў, это Артміс 18-19 гады, да? Знайшлі ж спонсор на гэта выданне? Чаму не знайшлі на гэта выданне? Ну, часткова мы зрабілі гэта сваімі сіламі, зноў-такі таму, што мы маем новы наш выдавецкі цэнтр, і у гэтым сэнсе мы, в прынцыпе, маем вельмі вялікія магчымасці частку работы зрабіць і самім. На гэта мы і спадзяваемся. Наталья, я вельмі ўдзячны табе, што ты прыйшла сёння ў студыю. Я ведаю твою занятасць, а тым не менш. Дзякуй. Дзякуй за запрашэнне. Да, шановні сябры, дзякуй вам, што вы нас слухалі. Я нагадаю, што з намі сёння была ў эфіры Наталья Васильевна Шарангович, мастацкі крытык, мастацтвазнаўца, сябра Беларускага саюза мастакоў, намеснік старшыні гэтага саюза мастакоў і лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у обласці крытыкі і мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры мастацкай крытыкі факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Дзякуй усім, хто нас слухаў. Дзякуй за увагу. Дзякуй. Да наступных сустрэч. І я хочу падзякаваць нашага калегу Мікалая Салкоўскага, гукарэжысёра, які ўвесь час быў разам з намі. Да сустрэчы. Бывайце. Да сустрэчы.